Мінск стаў трэцяй сталіцай пасля Нур-Султана і Рыма, дзе паказалі фільм «Казах. Гісторыя залатога чалавека» пра Нур-Султана Назарбаева. Украінскі рэжысёр Ігар Лапацёнак пабудаваў стужку на аснове інтэрв'ю 14-разовага намінанта на прэмію «Оскар» і 3-разовага яе ўладальніка Олівера Стоуна з першым прэзідэнтам Казахстана. Гледачы збіраліся ў кінатэатры «Масква» загадзя, бо перад паказам адбылася прэс-канферэнцыя з рэжысёрам, сцэнарыстам і прадзюсарамі. Я считаю, это тоже наша находка. Мы познакомились с продюсерами. Кстати, один из продюсеров – это Игорь Кобзев. Он выходец из Беларуси, живет в Америке. Когда мы вступили в переговоры, мы решили попробовать все-таки, что фильм Оливера Стоуна про Нурсултана Назарбаева – это интересное такое событие в рамках листопада. Але пазаконкурсная праграма фестывалю не абмежавалася гэтым паказам. У яе межах было шмат яркіх фільмаў, сярод якіх стужка праз могілкі Віктара Турова, да 85-годдзя з дня нараджэння якога ў музеі гісторыі беларускага кіно адкрылася тэматычная выстава. І таксама ладзіліся паказы іншых карцін гэтага беларускага майстра. Есть улицы, названные его именем. И, наверное, очень для меня важно и гордо, что фестиваль «Листопад» в том числе имеет замечательный приз, который называется приз имени Виктора Турова. Вручается он именно в конкурсе молодых кинорежиссеров. Это главный, в общем-то, приз для молодых. На выставе «Віктар Тураў. Дыханне жыцця» можна ўбачыць фатаграфіі і рарытэтныя рэчы са здымак такіх стужак, як «Я родам з дзяцінства», «Праз могілкі» і «Людзі на балоце». Дарэчы, пра стварэнне фільма па творы Івана Мележа распавядаюць і эскізы, зробленыя для Віктара Тимофеевича мастакамі. Рэжысёр вельмі любіў Беларусь, таму палеская глуша яго атрымалася наўмысна крыху рамантызаванай. Как будут выглядеть герои будущего фильма, места действия этого фильма дает художник-постановщик. И делает он с помощью, так сказать, серии эскизов. Он же является разработчиком основных декораций, так сказать, будущей картины. 27-й фестываль «Лістапад» завяршыўся, але выстава, адкрытая ў яго межах, працягваецца і можна завітаць у музей гісторыі беларускага кіно, каб пазнаёміцца з творчай спадчынай вялікага беларускага рэжысёра.